Йоу, як справа, дядька? Собака. Что собака? Я Наруто Узумаки. А, розповідай. А що справи? Як справа, так і зліва. Депресивно сьогодні будемо починати, да? Вельмі. Всім привітання. Перший гіковський, 49. Нарешті хутка 50. Що будемо на 50 робити? Що будемо пити? Давай так. Слухай, калі нам хто-небудь дашле безалкогольны віскар? Слухай, было б цудоўна. Калі у вас у краіне, дзе вы жывеце, і работае пошта, ці што? Таму што, як мы вызначылі, што Беларусь нам у гэтым плане не падыходзіць, таму што да Літвы не даходзяць ніякія пасылкі, можаце нам прыслаць у гонар 50-го выпуску віскара. Так. Але безалкагольна. Таму што мы як не пілі, так і не п'ем. Вось. Чаму мы не п'ем? Таму што Алкаголікі. няма рэсурсу ні фізічнага, ні псіхалагічнага яшчэ і бухаць, ведаеш. Ну вось тыпу гэта вось цалкам мой стан. Таму што у нас тут будзе крыху навін пра серыялы, мы там далі будзем абмяркоўваць другі сезон гэтага па League of Legends, як он? Аркейн. Вось, і Netflix выпусціў тызер і так далее і таму падобнее. І вось я хачу спачатку распавесці, як я пазнаёміўся з Аркейнам. Выйсце Аркейн выпаў на вельмі такі дзіўны склад майго жыцця. Ну, тыпу, на вельмі дзіўны... Да, перыяд і абставіны былі вельмі дзіўныя. І я паглядзеў такі, так, графло, так, сюджэт. Далі другой серыі я не вытышчу глядзець яго, таму што, ну, вось просто я не магу. І вось мы з табой учора сустракаліся, мы абмяркоўвалі з табой нейкі серыял, які ты мне прапанаваў паглядзець, анімэ. І ці не прыгоды Вокс Макіна. Так, вось я таксама две серыі, вось неверагодна, але зараз не заходзіць нічога. Вось просто нічога не магу глядзець. Воласы чешуць. Вось. Таму што? Таму подписывайтеся на наш Patreon, подписывайтеся на нас на подкаст пляцоўках. Я так не зразумею, як гэта гісторыя звязана з тым, што мы не п'ем, але няма рэсурсу гэта рабіць. Як няма рэсурсу глядзець Аркейн. Зорачкі можна заставіць нам на Spotify, таксама можна заставіць свае піздатыя каментары. А як яны сябе заставяць на Spotify? Што? Ты не зразумеў, таму што яны нашыя зорачкі. Добра. Вось. Дзе можна заставіць каментары, там заставце. Гэта нам дапамагае не адчуваць сабе зусім лайном у жыцці. Просто гэта адзінае нават, што нас матывуе рабіць гэта ўсё далей. Вашы каментары. Там насамрэч адпісвайтесь нахуй ад Патрэёна. Не адпісвайтесь, лепей нам грошы занесціся, тому што нам есці нечага. Мы ўсё роўно іх не здымаем. Вось. Што мы вырашылі рабіць? Змест таго, каб абмяркоўваць навіны па 2 хвіліны, мы вырашылі зрабіць проста такі падпадзел нашага падкаста пад назвай «Навіны адным радком». Таму што навіны ёсць, абмяркоўваць там амаль нечага, але ну трэба іх неяк адзначыць. Гэта нарыкі. Ну так. Навіны адным радком. Нарыкі. Слухай! Так і заставім, добра? Ой, ну добра, што нарыкі. Добра, нашы нарыкі. Глядзіце, Microsoft адбірае геймпас у працоўнікаў кампаніі. Раней пацаны і дзяўчынкі, якія працавалі ў Microsoft, заўсёды атрымвалі геймпас бясплатна. Вось. А цяпер Microsoft, ну ведаеш, гэта ж такая бедная кампанія. Ім же жалка на аднаго чалавека 10 еўра выдзеліць на геймпас. Таму яны гэты геймпас адбіраюць у працоўнікаў. І гэта вельмі дзіўная гісторыя, таму што адзін з працоўнікаў Microsoft прыйшоў... Сядзіць праз Турцыю. Прыйшоў да Філа Спенсера ў каментары да некага твіта і напісаў, што чувак, што за херня? І он такі напісаў, я гэта ўпершыню чую, зараз разбярэмся. І ведаеш, што ім вернули геймпас. Сур'ёзна? Да. То бок Філ Спенсер у Microsoft гэта як Ціхановская у еўразвязе. Ну, здаецца. Ну просто тут такая тэма, што Microsoft разросся да такой буйной хімеры, што нават, ну як кажаш, што правая рука не ведае, што робіць левая, так. І ну вось неяк так. То бок мы такія, ну Філ Спенсер не ведаў, але кажуць, ну Лукашенко же Путін, яны ж не ведаюць, што адбываецца. Мы такія, ну што, дуракі, блядь?
А Філ Спенсер, ён так, кампанія, ён не ведаў. Ты займаешься класічным прышываннем да пізды рукава зараз просто максімальна. Але ж такое цудоўнае. Вось. Ілон Маск появіўся на якосці імпрэзе ў Галівудзе на кібертраке. І гэты кібертрак удалося разглядзець у блізіні тыпу, таму што раней былі толькі ці маркеталагічныя фотаздымкі, якія давала Тэсла, ці фотаздымкі, якія былі крыху далі ад машыны, і нельга было паглядзець, якая цудоўная зборка ў гэтай Тэслы, кібертрак. Першапачаткова ўсе мы ведаем, калі вы не ведаеце, калі вы ніколі з гэтым не сусталкиваліся, просто забейце там Тэсла зборка і якая зборка у Тэслы. Просто паглядзіце агляды і зразумейце, што там усё вельмі невыдатна. Вось, у кібертрака зараз там такія шчэлі, вось паміж капотам і крылом можна засунуць 2 пальца. Слухай, як я і казаў, кібертрак гэта на дадзены момант, гэта машына, якая можа існаваць, але вельмі не зараз. Ну так. Ну, таму што опять-таки яна не пройдзе ні па адным тэстам. Так. Вось. Усё гэта выглядае, окей. Мы можам сказаць, што кібертрак гэта зараз канцэпт кар. То бок нерэальная машына, якая будзе запускацца ў производства. Але калі паглядзець па датах, па якім павінны былі прэзентаваць кібертрак ужо 1,5 гады павінен прадавацца ў свабоднай продажы. То бок ён павінен стаяць там жа, дзе і ўсе астатнія Tesla Model S, Model E, так. Вось. Таму яшчэ вельмі дзіўная навіна тое, што кібертрак за 2023 год произвела 700 000 Tesla за год. Кібертрак сама? Не, Тэсла. Вось. 700 000 машын ад Тэслы гэта прыблізна столькі ж, сколько там нейкая BMW, Audi і як, напрыклад, там Volkswagen прадае за дзень. Не, прадае яны, калі іх аб'яднаць цалкам, яны столькі за год робяць. Колькі адна Тэсла зрабіла сваіх Model S, Model E, Model Y і так далей. Вось. І гэта прывяло да вельмі дзіўнага стана ў ЗША, таму што кошты на Тэслы, гэта ж эканоміка. Калі мы вырабліваем шмат, то кошт ён падае. Вось. Таму тыя машыны, якія набывались за 60-70 тысяч $, зараз каштуюць 30-40. Ну я яшчэ ж Тэсла хацела пачаць разрабляць машыны, якія будуць як гэта? Танней каштаваць, так, тыпу для народа. Вось такія. Ну, у іх тыпу Model E. Opel Astra. Ну, тыпу у іх такая Model E ёсць, якую яны прэзентуюць як нешта накшталт таго, што вось як для народа. Колькі на 40 000? 60. Вось таму... Ну, слухай, у нас розныя народы. Гэта па-першае. Ну, да, па-першае, $60 000 у ЗША. ЗША вельмі розная краіна. І тыпу 60 000 у Айове і $60 000 у Нью-Йорке, гэта розныя $60 000, каб было зразумела людям. То так. Вось. Карацей, набывайце Тэслу, але не зараз. Гэта як, вось, каб нашым было зразумела, гэта як $500 у Польшчы і $500 у Беларусі. Вось. Дзе-небудзь там, у Барысаве. $500 да в Барысаве, ты просто король. То так. Што ты зробіш за $500 у Вільні? Ну, за 500 евро. За 500 евро у Вільні? Ну, пасмокчыш трук, па-першае? Не, слухай, я могу прожить на $500. Без кватэры. Без кватэры. Я за кватэру больш заплачу. Ну так. Ой. У меня фізічна кватэра больш каштуе. У меня таксама. Чым сярэдні заробак Беларусі. Вось. Трейлер GTA 6. Які абяцалі паказаць у снежні афіцыйна у Твітары. Rockstar напісаў, што чакайце, усё будзе. Так што зараз мне падаецца, яны пакажуць трейлер і праз 2 гады гульня выйдзе. Дай Бог. Ну слухай, заўсёды ж Rockstar, калі прэзентавала свае гульні, яна рабіла гэта вельмі нечакана. Гэта першая гульня, якую яны вось так не зненацку паказваюць. То бок, калі ты памятаеш, паказвалі, то ж самае было з Red Dead Redemption 2. Яны же просто без сліву, без нічога, яны просто запосцілі лагатып Red Dead Redemption 2 к сабе ў Twitter. І просто адбыўся выбух на той момант. Дарэчы, твіт пра трейлер GTA 6, ён зараз самы залайканы твіт за ўсю гісторыю Твіттера.
Вось. І потому что людзі чакаюць. У мяне ёсць такая тыпу тэма, што з GTA яны вырашылі зрабіць так, што яны сказалі, калі яны пакажуць першы трэйлер. Они просто показалі першы трэйлер, таму што, як ты памятаеш, GTA 6 слівалі. І стала вядома, што яна распрацоўваецца і што яна дайшла далей, чым за канцэпт і так далей, і так далей. Вось, усе тады вельмі моцна сцібаліся праз тое, што яна выглядае як жопа, што гэта выглядае хутчэй горш, чым GTA 5 онлайн і так далей, і так далей. Вось, але, ну, тыпу... Улічваючы, што гэта ўсё было без тэкстуры, гэтак далей, гэтак далей. Ну, яно не было без тэкстуры, там былі. Ну, тыпу, амаль не канцэпт-арты злілі. Ну, да, гэта вельмі блізка. Ну, гэта быў тэст механікі, хутчэй за ўсё, і тое, што попало ў рукі ў хакерам, яно амаль не працавала, таму нельга было сказаць, што там працавала, а што не працуе. Таму, ну, вось, тыпу, ну, колькі прайшло год з рэлізу GTA 5 прыблізна? Вось так. Ён 2014, калі не памыляюсь. Амаль 10 год атрымліваецца. Вось. Таму, ну так, ужо пора бы. Вось. І ўжо пора бы і The Elder Scrolls 6 паказаць. Але смокчы струк. Але ён усё яшчэ знаходзіцца па чутках на стадіі прэ-прадакшану. Так. Што яшчэ адбылося? Фільм па Зельдзе адбыўся. Ну, ён яшчэ не адбыўся. Можа адбыцца, так. Па слівах Nintendo, нечакана разам з Sony і яшчэ адной кампаніяй плануюць зрабіць кіно па The Legend of Zelda. Хутчэй за ўсё яны пабачылі поспех Маріо і яны такія... Ну, слухай, грабем бабкі далі. Тут такая тэма, што Марыо ўсё ж такі гэта мультиплікацыя, як ні круці. А яны хацяць здымаць фільм па Зельдзе з жывымі акторамі. Яшчэ больш хайпу. Ёсць добры прыклад, як дэтэктыў Пікачу, які насамрэч добры. Ёсць, які мае вельмі блізкае дачыненне да Nintendo. Ёсць кепскія прыклады, напрыклад, памятаеш, быў Assassin's Creed. Памятаеш, калісьці Ubisoft выпускала фільм па Assassin's Creed. Ёсць добры прымер, які не выстраліў гэта фільм па Warcraftу. Чаму ён не выстраліў? Ну, ён не сабраў грошай. У выніку ён аперацыйны не акупіўся. Ну, тыпу, тое, што было затрачана на яго вырабніцтва і на маркетинг, не акупіла тое, што ён прынёс. Ну, тыпу, ён фактычна акупіўся, але не прынёс сверхпрыбылі, якую яны разлічвалі. Ну, вось як гэта адбываецца, напрыклад, у Marvel. Пра Marvel далі, дарэчы, паразмаўляем, які ў іх там прыбытак. Вось. Ну, слухай, іх бюджэт быў 160 мільёнаў, а зборы 439 мільёнаў. Ну так, але ты же не глядзіш, колькі яны патрацілі на маркетинг. Так. Яны выйшлі амаль у выніку, яны выйшлі амаль у 0. Таму далей Warcraft не здарылася. Ну так, тут же яшчэ нельга забываць тое, што гэтыя зборы 439 мільёнаў гэта агульныя зборы. Гэта без адсотка кінотэатрам, без адсотка туды-сюды. Так. Вось, і там амаль палова толькі застаецца. Ну, у сярэднім, мне падаецца, 200 мільёнаў. Ну, так. Сумна. Сэнсу не маю. Вось. Таму тут яшчэ адзін дзіўны сліў быў. Ёсць, не памятаю, як лічуць інсайдерам, сэнс такі. У хлопца ёсць свой патрыён, ты на яго падпісваешся за грошы, і ён табе тыпу робіць слівы. Розныя. І пра гульні, і пра фільмы і так далей. Дзякуй сайту Reset Era за тое, што ўсе такія сліўшчыкі, яны цалкам выліваюцца вельмі хутка на Reset Era. І выплыла навіна, што Sony хоча здымаць фільм-адаптацыю па Bloodborne. Вось. І здымаць гэта будзе той же самы чалавек, які здымаў Ціхаакіанскі рубеж. Калі ты такое памятаеш. Вось. І мне неяк проста незразумела. Ты гуляў у Bloodborne? Ну, я ведаю. Ну, увогуле ведаеш, што такое Bloodborne, і ты ведаеш, як там падаецца сюжэт. Мне зараз не зразумела, як гэтым будзе займацца Sony. Не, ну, слухай, Sony же зараз, там, Sony Pictures Entertainment, гэта адна з самых буйных кінакампаній, якая існуе. Ну, тыпу, Чалавека-павука з Томом Холладным выпускае яна. А Морфеуса хто выпускаў? А вось, дарэчы, я не ведаю, мне, магчыма, і Sony. Борбіус. Памятаеш? Мне здаецца, Sony. Вбиваю в Google Морфеус таблетки. Так, потому что там Морбиус. Точняк.
Ну, слухай. Божухна, яны збіраюцца другой фільм здымаць. Marvel Entertainment, Columbian Pictures, Arab Productions. Бляха-муха, яны збіраюцца выпускаць Морбіус 2. І вяртанне Драку. Ну, пажадаем ім поспехаў з гэтага. Ну, вось, так, у чым тэма? Ты ж ведаеш, як сюжэт падаецца у Bloodborne, у іншых соус-лайках? Праз прадметы. Праз дупу. Просто, типу, ты ідзеш, тут нейкі асколак сцены, і там крышачку лора. Ну, слухай, тут жа можна гэта абыграць тым, што распавесці саму гісторыю, ведаеш, як гэта было у «Уладары пярсцёнкаў». Спачатку фільма табе краткая прадысторыя сусвету ідзе. Вось, а потым уже ўсе падзеі. Раптоўны дэп. Ну вось, і магчыма яны па такому шляху пайдуць і проста раскрыюць нейкі... Яны ж не будуць рабіць усю гісторыю Bloodborne ў адным фільме, падаецца. Яны будуць разбіваць гэта. І ці будзе гэта гісторыя менавіта па самой гульне, ці гэта будзе взят нейкі асабісты, я не ведаю, там ведаеш, гісторыя нейкага гаражаніна, які увесь час проста ў хаце прасидзеў. Сон сабакі. Чаму бы і не? Ну слухай, па-першае, сліў, нічога не зразумела, гэта ўсё ж такі чуткі, па-другое, ну спадзяемся, што калі Sony захоча взяцца за такую махіну, як Bloodborne, у якой да халеры фанатаў, там, ведаеш, што ролікі на Ютубе па Bloodborne да сіх збіраюць прагляды. Ну, і з лорам гульні, і з білдамі для гульні, і з праходжаннямі гульні таксама ўсё добра збірае. Таму ўсё ж такі хочацца, каб Sony падыходзіла амаль да апошняга свайго нармальнага эксклюзіву, які не быў пра стэлс у траве, а быў ўсё ж такі пра механікі, сюжэт і так далее. Яна падайдзе да гэтага крыху больш зразумела, нібыта чым яна падышла да Морбіуса. Слухай, Морбіус гэта... Тытан. Гэта столб кінематаграфіі. Ну гэта ж не гэты, як яго, гэта не Sony. Ну вядома, але там па ліцэнзіі Sony гэта зроблена. То ўжо іншае пытанне. Ну да. Так, што, яшчэ ёсць такія чуткі, што DLC па Elden Ringу цалкам закрое гульню, то бок нельга, ну не трэба чакаць Elden Ring 2 ці нешта яшчэ па Elden Ringу. Фінальны DLC ён закрое цалкам усю франшызу і павінен закрыць усе грунтоўныя пытанні, якія адбываюцца ў гэтым сусвеце. Але інсайдеры кажуць, што па памеру яно будзе як арыгінальная гульня. То бок я не ведаю, ці гуляў той Elden Ring, но ён пиздец які бальшы. Мне здаецца, пра памер яны кажуць памер самого дадатку, не? Не, мне здаецца ўсё ж... Там нейкая новая лакацыя. Мабыць, гэта будзе нешта накшталт таго, як зрабілі ў Zelda Tears of the Kingdom. Ну, гэта... На 3 ўзроўні? Такога там не напісана, але гэта проста моя дагадка. Мабыць, гэта будзе як у Tears of the Kingdom, але, мабыць, гэта будзе цалкам сюжэтны дадатак, там, напрыклад, на 40-50 гадзін. Я ведаю, што ў Bloodborne няма сюжэту. Ну, тыпу, мабыць, гэта будзе... Bloodborne ёсць сюжэт. І мы кажам пра Elden Ring. Ой, прабачце. У Elden Ringу няма сюжэту. Ну, ён ёсць у яго, але вось гэта typical Dark Soul'овскі. Вось. Ну так. Таму... Але ж гэта цікава, я не ведаю, мяне цікавіць. Табе цікавіць глядзець пра гэта на Ютубе? Так, вельмі. Ну, але цябе не цікавіць, колькі ты гулень прайшоў? 0. Ну, так вось. Так я ж не дурны. Вось я як чалавек, які прайшоў, ну, нармальна так, магу сказаць, што сюжэт і лор, мне здаецца, гэта апошняе, што мяне цікавіць у Soulsborne. Мяне зараз фанаты Soulsborne просто заб'юць сваёй энергіі. Не, ну, тыпу, я з табой згодзін, пра гэта вельмі цікава глядзець, як, напрыклад, вельмі шмат людзям цікава глядзець розны лор Вархамераў і так далей. Не чытаю кнігі па Вархамеру, не гуляючы ў гульні па Вархамеру. Мне. Ну вось, тое ж самае. Гэта я. Таму вось неяк так. Што сказаць? Я ў апошні час і серыялу так гляджу. Я таксама знайшоў пару чувакоў, якія пераказваюць серыялы. Да. Тое, што было трэба. Я такі, ведаеш, я ж такі заняты, мне трэба эканоміць час, я паглядзеў відос, а потым 3 гадзіны просто ў тыктокі сижу. Я знайшоў падкаст, які пераказвае сюжэты гулень. Ну, тыпу,
сидять просто два чувака і просто кекають над сюжетом гульні. Типу, це просто вольний переказ. І я так пройшов недавно Red Dead Redemption 2. Тому што ў мяне рукі ніяк не дойдуць да гэтага ўсяго. Цудоўна. Вось, што яшчэ здарылася? OpenAI правёў прэзентацыю. Кажа, што яна рэвалюцыйная, а рэвалюцыйная яна ў чым? У тым, што яна нахуй пахавае палову вось гэтых стартапаў, якія праз ChatGPT рабілі нешта. Вось. У чым тэма? OpenAI зараз будзе распачынаць сваю асаблівую краму, дзе ты можаш набыць нейкія ўжо гатовыя, як гэта сказаць, прэсеты для твайго ChatGPT. Напрыклад, ты займаешься тым, што перарабліваеш тэксты, робіш рэрайты і так далей. Ты просто добавляеш нейкі дадатак у свой OpenAI, у свой асабісты аккаунт ChatGPT, дзе ўжо ёсць нейкі кантэйнер, які заўсёды выконвае адну там ці некалькі аперацый. Типу, зрабіць рерайт, перапісаць у такім-то стілі, перакласці на такую-то мову і так далей, і так далей. Ці там зрабіць там некалькі радкоў галоўнага, што было ў тэксце. Вось. Ілон Маск зрабіў грок. Так, Ілон Маск зарабіў яшчэ грок. Да, мне больш такая назва падабаецца. І кажуць, што гэта яшчэ адзін забойца ChatGPT, што ён там ужо нашмат лепей, чым ChatGPT 3.5, і там тыпу подадвигаецца да ChatGPT 4. Вось. Я не тэсціраваў, таму што мне зараз ChatGPT цалкам хапае, і я не скажу, што я ім вельмі часта карыстаюся. Часта карыстаешся ChatGPT? Так, але ж у мяне 3.5. У мяне зараз ужо ёсць ChatGPT 4, таму што мне просто далі аккаунт, на якім он куплен. Вось, але мне розніцы няма, якім з іх карыстацца, похер. Вось, і давай апошняе, як мы гэта назвалі? Нарык. Апошні нарык. BioWare апублікавала поўны тизер новый Mass Effect. Як поўны тизер? Там просто нехта ідзе. Як гэта заўсёды ў BioWare бывае. Як мы цяпер ведаем, персонаж можа хадзіць. Як дзіўна для гульні. Цікава. Не ў кожнай гульні персонаж можа хадзіць. Калі гэта пазл. Калі гэта гульня пара рабакопа, ён там не ходзіць, ён там плавае нібыта. Тыпу там не адчуваецца, што ён ходзіць. Там вогуле нічога не адчуваецца. Так. Вось. Я не веру ў BioWare вогуле. Гэта пасля Dragon Age? Пасля другога Dragon Age, я табе скажу. Dragon Age 2, калі выходзіў, я яго вельмі чакаў, таму што мне вельмі спадабаўся першы Dragon Age, і вось у мяне зараз, пасля выхада Dragon Age 2, у мяне расчараванне за расчараваннем у BioWare ідзе. Апошняе расчараванне было ў Mass Effect Andromeda, у якую я ніколі не гуляў і не збіраўся гуляць. Дарэчы, ніколі не праходзіў Mass Effect, таму што касмічная тэматыка мяне не цікавіць. Я спрабаваў яе гуляць, апошні раз спрабаваў гуляць у снежні таго году, і я яго вырубіў недзе праз 2 гадзіны, бо просто не цікава. Вось. Просто не мой сеть. А Котор? Котор нормально, але Котор больш звязаны з маім дзяцінствам. А Тор? Тор? The Old Republic. Star Wars. Я подумал, ты про Бога. Які Тор? Я рыла. Вось. Чиє ти рила? Я рыла. А я твар. Молодчина. Вось. Што, давай да нармальных паўнавартасных навінаў. У нас тут нешта здарылася за тыдзень і паспрабуем гэта абмеркаваць. Напрыклад, з сумнага пачнем. Выйшла... Чаму сумна? Гэта смешна. Выйшла Капітан Марвел 2. Ці выйшла. Так гэта ж фільм. Ён жа выйшаў. Курва. Як не атрымаць пізды ад феміністак. У нас заўсёды вельмі дрэнна з фемінітывамі ў падкасце. Няхай выйшло. Давай так. Няхай гэта будзе they. Слухай, Капітан Марвел, так, толькі яно. Першапачаткова перад тым, як абмеркаваць рэйтынгі гэтага фільму, хачу расказаць, як я вельмі цудоўна схадзіў на першую частку Капітана Марвел. Я тады яшчэ жыў у Менску. Ой, дай, я дагадаюсь. Ты там напіўся і праспаў палову. Не.
Ну добра. Мы прыйшлі на гэта ўсё было ў сельвер-скрыне, то бок гэта добры кінотэатр. Мы селі на першы радок, там дзе вельмі выдатныя канапы, там былі пледы. Вось мы з сабой накупілі там чыпсаў, накупілі там кока-колы, всякое. Ну тыпу. Ты вельмі моцна верыў у Капітана Марвел. Не, мы просто вельмі моцна хацелі пажраць. І мы прыйшлі на Капітан Марвел, тут былі мае сябры, была моя была. А ты з тых, хто ў кінотэатры есть? Я з тых, хто ў кінотэатры п'е. Не, я просто, я цярпець не магу людзей, якія прыносяць з сабой еду ў кінотэатр. Дома глядзі, блядь. Хулі ты па кінотэатрам ходзіш? Вось і я, ты можаш дома сесть, паесці і паглядзець, нікому не перашкаджаючы пры гэтым. Я нікому не перашкаджаю. Не, я не кажу, што, там я разумею, якія месцы, там велізарныя вось гэтыя аддзельныя адзін ад аднаго, але калі ты сядзіш на звычайнай месцы і побач тут сядзіць чэл, які хавае чыпсы так, што ты чуеш толькі яго і не чуеш больш нічога, перасядь. А калі кінотэатр поўны? Пакутуй. Гэта ненармальна. Ты ведаў, што там будуць есці, нахуй ты пайшоў да кінотэатру. Я спадзяваўся, што не будуць. Спадзявайся. Вось у мяне, слухай, з маіх паходаў кінотэатру я толькі 3 разы з 5 сидзеў за жыццё. Так. Ты 5 разоў кінотэатр? То бок ты дакладна памятаеш фільмы, на якія ты хадзіў? Гэта быў першы, гэта быў прыгоды Шаркбоя і лавы. Першы у 3D. Другі гэта быў дзеці шпіёна ў 3D. Ого, гэта вельмі даўно было. Гэта вельмі даўно было. Трэці гэта быў гэты, як яго, Мсцюны. Фінал, калі я не памятаю. Толькі першы час, калі яны распаліся. Потым быў Дэдпул. Другі, так. І быў Чалавек-павук першы. Які мультфільм. А ты яшчэ казаў у падкасце, што ты хадзіў на Чалавек-павук, дзе было адразу 3 чалавекаў-павукоў. Ты хадзіў у лове. Тады 6. Гэта не было не ў лове, гэта было у Гомелі. У Гомелі, добра. І тады мы былі ўдвух на весь кінотэатр. Клёва. Можна было пахаваць. Нікому не перашкаджае. Дык вось, адзнакі, сярэдні рэйтынг на Rotten Tomatoes гэта 54 са 100, і на Metacritic гэта 50 са 100. То бок фільм увогуле зорак з неба не хапае. Вось. Хочацца нагадаць, што першы Капітан Марвел таксама быў такім ж самым. Вось. І Капітан Марвел гэта першы такі фільмец быў, які прынёс вось гэту крынжовую павестачку у Марвел. Павестачка толькі заради павестачкі, больш нічога. І дзякуючы Капітану Марвел радзілася вось гэтая крыповая сцэна з Мсцителей фінал, дзе у якісьці момант, у момант фінальнай бітвы аказваюцца у кадры толькі жанчыны. Я вось не памятаю, што она сказала. Я памятаю, калі яны з'явіліся, я не памятаю. Вось. Там быў Чалавек-павук, ён такі, мы тобі дапаможам. Нешта накшталт таго. Я памятаю, што мы былі ў кінотэатры на той момант, і проста я бачыў дзяўчыны, якія з фэйспалмам сидзелі ў гэты момант. Гэта ж большасці, як мне падаецца, гэта ўсё зроблена з падачы самой Бры Ларсон. Таму што ж яе, ты ж ведаеш, што ў іх увесь час гэтыя канфлікты. Не то каб канфлікт, але вельмі напруга такая у калектыве менавіта за яе. Вось. І гэта неяк такі... кажуць, што іх там нейкія нездаровыя адносіны. Таму што калі было не праз паказ, мне здаецца, што гэта яны ўжо маркетинг рабілі для мсціўцаў фінал, і яны заўсёды усе разам давалі інтэрв'ю, і толькі Бры Ларсон, яна толькі адна давала інтэрв'ю, яны ніколі з ёй не камунікавалі. Яны фэйспалм увесь час лавілі ад яе. Слухай, я не глядзеў насамрэч нічога, што там адбывалася, я вось толькі чуў пра гэта. Мне просто не цікава ні Бры Ларсон, ні Капітан Марвел, нічога з гэтага. Вось у іх жа вось две такія асобы, якія, такія, прабачце, што? Гэта Пэлтроу. Гэта хто? Дзяўчына Жалезнага чалавека. Окей, вспомнил. Вось, і Бры Ларсон. З большасці яны такія крыху дзіўныя, выбіваюцца з усяго калектыву. Зараз жа Марвел, па чутках яны абмяркоўваюць тое, каб вярнуць стары састав мсціўцаў.
з Тоні Старкам? Да, з Тоні Старкам. Возрадзіць Тоні Старк, і гэта вельмі лёгка, таму што гэта мета-сусвет, і яго можна неяк вярнуць. Вось. Але там незразумела, колькі ганарару яны запросяць, па-першае, па-другое, зусім незразумела, як на гэта адрэагуюць фанаты і так далее, і так далее. Бо новая ж віток кінафраншызы Marvel, ён, вельмі кепска сябе насамрэч адчувае, таму што галоўны злодзей Канг заваяўнік, не памятаю, як клічуць актора, але актор папаў у вельмі буйны скандал праз тое, што ён зараз судзіцца са сваёй дзяўчынай, а яна яго вінаваціць у тым, што быў хатні гвалт, і яны там падраліся на якойсьці паркоўкі, выклікалі паліцыю, яго забралі на некалькі дзён у паліцыю, ён адсядзеў у камеры. А потым адвакат заявіў, што тыпу там правасуддзе на яго старане і так далее. Там цалкам незразумела, што паміж імі адбываецца. Вось. Таму Marvel, мне здаецца, глядзячы на рэйтынгі Капітан Marvel 2 і гледзячы на тое, што адбываецца з іншымі франшызамі, мы з табой калісьці, калі выходзіў Доктор Стрэндж у мульцісусвеце вар'яцтва, мы з табой яго абмяркоўвалі, і я да сих памятаю, што мы сашліся на тым, што графіка прыкольная, сюжэт гаўно. Вось. Таму я не ведаю, што з гэтым яны будуць далей рабіць. Я нават уже і забыл. Так, мы абмяркоўвалі гэта. Я настолькі не заставіў мяне нічога памяці. Вельмі прахадная херня. Вось адзінае, што з Марвела... Больш апошнія Стражы Галактыкі больш успамінаў заставілі. А я не глядзеў іх да сіх. Вось, таму я не ведаю. Мне больш за ўсё з апошніх фільмаў Marvel заставіў Чалавек-павук, там, дзе было адразу 3 Чалавека-павука, я не памятаю. Што там нешта дамой. Да, я як усе фільмы, там Homecoming. Вось, і так далей. Таму не зразумела далей, што яны будуць рабіць. Не здзіўляйцеся, калі Тоні Старк зноў з'явіцца. Нечакана. За вельмі шмат даляраў. Чаму бы і не? Можа сабе хлопец дазволіць. Вось, вартавыя галактыкі трэція можна паглядзець. Яго і адзнакі крыху лепш. Там же яшчэ і Локі, дарэчы, выходзіў. Вось толькі скончыўся Локі. Сам серыял? Другі сезон, так. Я яшчэ яго не глядзеў. Першага Локі я паглядзеў, мне спадабалася. Ён насамрэч не кепскі. Вось цікава, што яны зрабілі з другім. І я, дарэчы, даже не бачыў гэтых дрэнных азнакаў. Ввогуле ніякіх азнак не бачыў нічога кепскага, не бачыў нічога станоўчага, тыпу вось цалкам проходняк. Не распечатаная кніга для мяне. Трэба будзе паглядзець, проста вось мабыць на наступным падкасці з табой абмяркуем. Сціву Вознік. Дрэнна стала мужику. Да. Таму што, Сціву Возніку зараз 73 гады. І я хочу нагадаць, што 73 гады гэта ўжо даволі такі пачтэнны ўзрост. Майму дзеду 77. Вось. А Сціву Возніку 73. І ён без пакету. Да. Ён у Мехіка папаў у шпіталь, яго забралі пад падзел інтэнсіўнай тэрапіі. Тут па-нашаму рэанімацыя гэта клічыцца. Вось, імаверная прычына гэта ішэмічны інсульт. Там адбылося так, што ён пажалаваўся сваёй жонкі, што ён сябе адчувае вельмі кепска, што яго вельмі моцна кружыцца галава. Вось. І потым, калі яна яго ўгаварвала пайсці выклікаць хуткую дапамогу, ён адмаўляўся. І на той момант, калі яна ўжо сама выкліківала гэтую хуткую дапамогу, ўжо былі першыя прызнакі інсульту. Вось. Таму зараз на дадзены момант, калі мы пішам падкаст, пакуль яшчэ невядома, што з ім, але некаторыя топы Apple, якія з ім сувязаны, яны выехалі у час, калі яго шпіталізавалі у Мехіка, і яны там знаходзіліся для таго, каб ці што экстрана яго эвакуяваць з Мехіка і перавесці ў ЗША, каб яго аддаць на лячэнне. Вось. Таму гэта ведаеш, што яшчэ адна нагода вспомніць пра тое, што па-першае, жыццё не бясконцае, а па-другое, што усе нашы вось гэтыя зоркі, якія будавалі свет, калі мы былі маленькімі, усе гэтыя наватары і усе гэтыя распрацоўшчыкі. Да, рано ці позна яны ўсе сайдуць, і вось як гэта было, мы у апошнім падкасці размаўлялі з табой пра Мэта Пэры, які гуляў у сябрах. Тое ж самае, любімыя акторы. Вось у цябе ёсць зараз нейкі чалавек, які, калі памрэ, такі прям, Дэйв Ган з Дэбеш Мода.
вакаліст Depeche Mode. Гэта чалавек, які просто прывіў да мяне ўвесь мой музычны вкус. Вось, ну, тыпу, у мяне з Depeche Mode звязаны і самыя кепскія моманты майго жыцця, і самыя лепшыя моманты майго жыцця. Не магу сказаць, што это самае там... У мяне няма любімай групы. Няма любімого гурту, які, ведаеш, я слухаў толькі яго. Але калі вось называць гурт, які больш за ўсё паспрыяў да майго станаўлення як там нейкай асабістасці, то гэта будзе Depeche Mode. Вось. Таму і я разумею, што самому Дэйву Гану зараз за 70. І яго некалькі разоў таксама шпіталізавалі, і ён яшчэ і ў прошлый час ён жа быў і гераінавым наркаманам, і у апошні раз он пападаў у шпіталь у Менску, як гэта не дзіўна, яны прыехалі на канцэрт, і ён вельмі моцна травануўся, канцэрт скасавалі, а пасля гэтага ён некалькі дзён знаходзіўся на Крапоткіна ў Менску. Таму трэба таксама разумець, што усе нашы куміры, яны рана ці позна сойдуць, як і мы. Ну, у мяне... Живіце з гэтым. У мяне такі чалавек, гэта мне падаецца Джим Керрі. Ось. Таму што гэта акцёр, фільмы якога я па некалькі разоў усе пераглядаў. Ось. Слухай, мне з дзяцінства вельмі падабаецца пошук домашніх жывёл. Эйс Вентура. Обе часткі. Не толькі таму, што ён тупарылы, і мне ў дзяцінстве гэта... Ну, я не ведаю, гэта вось ідэальны прыклад для мяне такога фільма лёгкага, якога ты можаш включыць і паглядзець, калі цябе кепска. Так. Ён тупават. Вось як, напрыклад, фільмы з Леслі Нільсонам. Седой такі мужик. Я ведаю. Вось. Мне вельмі падабаецца голы пісталет, мне вельмі падабаецца шосты элемент, мне вельмі падабаецца... Звільныя асуджаны. Да, і Дракула мне вельмі падабаецца. Ну, гэта такія фільмы, якія ты ўключаеш, і яны проста стабілізіруюць... Абсурдам такім. Яны стабілізіруюць твой псіхаэмацыянальны фон. Тыпу, яны тупыя, яны... Ну, окей, Эйс Вентура пошлый, насамрэч, таму што там вельмі шмат жартаў пра лайно, секс і пра то, як Эйс Вентура вылазіць з дупы насарога. Бля, трэба пераглядзець, дарэчы, яго. Вось. Таму я цябе разумею. Але ведаеш, якія фільмы з Джимом Керрі? Вось у мяне 2 фільмы з Джимом Керрі, якія мне падабаюцца болей, чым... Ой, да я угадаю. Ну, давай. Якое-небудзь шоу Трумана? Не. Вечное сияние чистого разума? Лжец? Не, ты што? Нет, мне падабаецца заўсёды «Кажы так». І мне вельмі падабаюцца... Пінгвіны? Брюс Усемагутны. Вось, я не ведаю чаму. Мне здаецца, што гэта адны з самых папсовых фільмаў Джима Керрі, якія існуюць, але... Пачакай, а што ты маеш супраць «Сиянія вечнага разума»? Нічога. А шоу Трумана? Таксама нічога. Ну, тыпу, гэта проста не маё кіно. Наконт... вечнага сияния чыстага разума. Я не памятаю, ёсць такая ж канцэпцыя, вось ёсць канцэпцыя Мэри Сью, а ёсць канцэпцыя, я вось не памятаю, як яна клічыцца, яна заключаецца ў тым, што у галоўнага героя з'яўляецца тая самая дзяўчына, якая не такая, як усе. Яна слухае іншую музыку, яна сябе дзіўна паводзіць, у яе там каляровыя валасы і так далее, і так далее. Гэта называецца Скотт Пілігрым. Так, ну, я вось хацеў прывесці як прыклад Скотта Пілігрыма. Вось, у гэтай канцэпцыі ёсць назва. І гэта проста вельмі такое алецтварэнне гэтай канцэпцыі. Я не кажу, што гэта кепска, я кажу, што тыпу мне там Скотт Пілігрым папаўся ў рукі раней, чым вечнае сиянне чыстага розуму. Але мне падабаецца за тое, што гэта насамрэч вось у Джима Керрі было 2 ролі вельмі выдатныя. Не гумарыстычная. Гэта вось драматычная. Да, гэта у «Сіянні» і яшчэ «Кабельшчык», які піздос як там праваліўся у пракаце, які нічога не сабраў і так далее, і так далее. Але гэта была такая першая роля, дзе Джим Керрі сыграў вар'ята. І ты тыпу такой вау, а ён насамрэч можа не толькі крыўляцца. Так. Вось. Мне здаецца, што было б выдатна, ведаеш, калі б Джим Керрі сыграў бы, ну, зразумела, што такога не будзе, але калі б ён сыграў нешта на кшталт «Зянні» фільм па гэтаму Кінгу. Ну, то бок, вось гэты момант, дзе галоўны герой долбіць дзвер тапаром і потым глядзіць туды. Ну, гэта было смешна у выкананні Джима Керрі. Не, ну, слухай, мне здаецца, што His journey.
ці, напрыклад, я зразумею, ты хочаш, каб ён сыграў антаганіста. Яно, памятаеш, з клоунам? Так, фільм жахаў. Вось ты уяві сябе, калі Джима Керрі загрыміраваць з яго неверагоднай мімікай. Ну, ён жа можа быць пиздос якім крыповым. Так гэты же... Да, вядома, там вельмі выдатныя акторы, вельмі выдатны вузкі, які згуляў клоун. Гринч. Там же Джим Керрі быў. Так. Але гэта камедыя. Ну так. Я кажу про тое, што по-моему пиздос раз'еб быў, калі б Джим Керрі быў антаганістам у фільме жахаў. Ну насамрэч, ён жа можа быць вельмі крыповым. Асабліва ён зараз, ён пастарэў. І ты бачыў, як ён зараз выглядае? Яго аграменная барада, яго маршчыны і так далее. Мне здаецца, што Джим Керрі просто зараз можа быць, у якім-небудзь маўчанні ягнят ён мог сыграць Ганнібала Люкса. Люксавы Ганнібал. Вип. Лектор ён? Ганнібал Лектор, так. Да, вось. Мне здаецца, што... Вектор. Вось бачыце, як нецікава абмяркоўваць Капітан Марвел. Мы просто нахуй сашлі з гэтай тэмы. Так, толькі мы абмяркоўвалі Возніка. Яшчэ раз, да. Прычым тут Капітан Марвел? Я забыў пра Возніка. Усе пра яго забылі. Ну, што у нас яшчэ здарылася? Steam Deck здарыўся? Гільдыя актораў спыніла бунт. Вот што здарылася у нас. Давай. Нарэшце, праз 118 дзён. І яны сайшліся на тым, што будуць перавагі больш, не штучнага інтэлекту, а больш у сапраўдных акцёраў. Тое, што студыі не будуць аддаваць перавагу выключна штучнаму інтэлекту, тое, што яны гарантуюць падняць аплату, гарантуюць палепшыць умовы працы і гэтак далей. У тым ліку не толькі акторам першага плану, але акторам другога плану і акторам агучкі другога плану. Ты ведаў, колькі людзі ў дарамах атрымліваюць? Не ведаю, мне здаецца, ніколькі. Гэта Матка Боска. Мне здаецца, яны за воздух працуюцца, улічваючы колькі яны... Галоўныя акторы могуць за серыю... Ого! Шикарно. Галоўныя акторы за серыю могуць атрымліваць прыблізна 10-100 тысяч умоўна даляраў. У той жа момант, калі актор таго ж плану, але менш па знакамітасці, ён будзе атрымліваць $150. Ніхуя. Ага, там разброс цен Матка Боска. Ну і там же цекушка, там цекушка вельмі вялікая. Усіх гэтых дарам і так далей, тыпу, яны же здымаюцца вельмі хутка, яны же перайшлі да таго, што там умоўна іх можна падзяліць. Адзін дзень, адзін сезон. То амаль так насамрэч. Ёсць дарамы дарагія, якія там здымаюцца там як Netflix, і нібыта як Netflix здымаюць, то бок там вялікія бюджэты і так далей. Але асноўная частка дарам гэта тое, што амаль нічога не каштуе. Вось гэта як тыя самыя мексіканскія серыялы. Да я люблю тебя! Калі вы памятаеце ўсе гэтыя мыльныя оперы накшталт Клону, Сямейных узаў і так далей. Санта-Барбара. Санта-Барбара яшчэ нешта там каштавала, таму што гэта адзін з самых такіх дарагіх мыльных опер быў на той момант. Але калі вы памятаеце тыя ж самыя Сямейныя узы, то вы можете паглядзець, тыпу, у іх там напрыканцы сезону іх бюджэт на серыю быў каля $5000. Это просто на абед акцёрам. Здаецца. Тыпу, і яны ж там здымалі гэтых серый тысячы просто. І я калісьці... Мільёнамі. Мы ў Менску збіраліся з сябрамі, мае сябры, у іх дома была такая неверагодная вялікая белая сцяна, вось як накшталт гэтай, на фоне якой ты заўсёды забіваеш мух, блядь. Вось. І яны сабе набылі праектары, мы вырашылі, тыпу, а што паглядзець? А давайте паглядзім Клон. Вось. І мы пачалі глядзець серыял. Это настолькі, тыпу, у той момант быў крызіс фільмаў ці што? Чаму Клон? Не ведаю, вось такая ідэя паўстала. І наколькі гэты серыял, вось калі б зараз здымалі Клон, вось зараз, мне здаецца, што людзі, якія спаведуюць іслам, яны бы просто выйшлі на пратэст. Таму што ён там настолькі карыкатурны, гэта просто пиздец. Напрыклад, змест... Яны, мне здаецца, не ведалі на той момант слова «харам», якое адзначае, тыпу... Як дакладна перакласці «харам»? Тыпу грэх? Нешта грэшнае, што робіцца. Напрыклад. І расійскія дублятары, яны не ведалі, мне здаецца, слова «харам», і яны гэта каждый раз ім здавалася, што яны казалі «каран».
І кожны раз, калі галоўная гераіня нешта робіць і побач стаіць яе цётка, она крычыць «Коран!» Вось. Ну, гэта нешта накшталт таго, што кожны раз мы выключалі «Біблія!» Вось, таму... Гэта... Таму спадзяемся, што... Джоанна Антонелі, слухай, ну яна... А колькі ёй зараз? Галоўнай акторкі? Так. Я не ведаю. 47 гадоў ёй толькі. А, ну, слухай, маладая нічого сабе. Не хутка памрэ. Хто ведае? О, да. Ой, чаму мне казалася, што клон мексіканскі серыял і бразільскі? Ведаеш, куды трапляюць дзеці, якія паміраюць пры схватках? Вальгалу. Слухай, калі паглядзець проста... Я чыніў старонку на Вікіпедыі Джоанна Антонелі. Мы будзем гарэць у пекле. Пачакай. Калі паглядзець імя яе супруга і дзяцей, здаецца, што яны таксама павінны здымацца ў мыльных операх, таму што яе супруга клічуць Роберто Лакасіо, а дзеці П'етра Антонелі Бенісіо. Гэта ідэальнае імя для каста актора ў мыльную оперу просто. Прычым, ведаеш, ён можа быць не акторам насамрэч, ён можа быць і дырэктарам, і сцэнарыст, кім заўгодна. Тыпу, гэта імя падыходзіць просто ідэальна. П'етро Антонелі Бенісіо. Да-да. Ріо-де-Жанейро. А, не, это... Ріо-де-Жанейро, гэта место, дзе яна нарадзілася. Ой, а чаму так спякотна? Святло штаіць. Так ад гэтага святло. Ну дык вось, набіраем 300 падабаек на ютубе і ладзім стрым па серыялу «Клон». Па серыялу «Клон», дзе мы будзем сядзець, глядзець «Клон» на працягу ўсяго дня. Але гэта 300 падабаек, не менш. Ну там тады донаты трэба будзе падлучаць, бо я бесплатна гэта не гатовы ісці. Глядзім, як будзе. Ну так. Ну там усяго колькі, 600 серыяў ці колькі, я не памятаю. Цудоўна. Будзе вельмі доўгі стрым па «Клону». Атака «Клону». Вось, я там заспойлерыў, Valve прадставіла Steam Deck з OLED-экранам. Яны крыху палепшылі, ну, тыпу, заменілі экран, зрабілі больш цэляў. То бок было... Вось зараз, баюся памыліцца, было 7, стало 7.4. По-моему, так. Вось. У самого Steam Deck'у палепшылі ахлаждение, то бок ему заменілі кулеры, і зараз The Verge, мне здаецца, выпускаў, ці не The Verge, тыпу, ці што, вісіць, я перакладаў вялікі артыкул, што змянілася ў Steam Deck'е, паглядзіце, калі вам дакладна трэба ведаць, што там новага ў Steam Deck'е з'явілася. Калі у вас ёсць стары? То бок не толькі экран, вось. То так. Вось, і у мяне даўно гуляе гэтая думка набыць сабе Steam Deck, але ён пачынаецца продажы 16 лістападу, і прадзамову нельга заставіць. То бок прыйдзецца змагацца з усімі, хто там ёсць, каб набыць гэты Steam Deck, і мне здаецца, што будзе за права быць першым. Да, там будзе, мне здаецца, тая ж самая сітуацыя, што была з PlayStation 5? Не, з самім Steam Deck'ам, калі яго запускалі, калі першыя 4 месяцы яго было нават немагчыма набыць. Вось, ну і з PlayStation 5 таксама. Самі Valve паведамілі, што яны прадалі некалькі мільёнаў копій Steam Deck'у, то бок копій, клону Steam Deck'у. Вось. Ну, то бок для Valve гэта плюс-мінус паспяховы праект атрымаўся, і яны далей сказалі, што Steam Deck для іх гэта не эксперымент, што яны і далей собіраюцца яго рабіць, то бок варта чакаць Steam Deck 2, але не раней, чым праз 2, 3, 4 гады, таму што падтрымка Steam Deck'а яшчэ будзе ісці даволі доўга. Вось. І гледзячы на тое, што робіць Valve, ну, у выглядзе Steam Deck'у, вядома, мне здаецца, што гэта насамрэч зараз той праект, які, ну, тыпу, калі вы будзе страляць. Да, калі вы, ну, мабыць, ведаеш што, для мяне, мне здаецца, што ён займе тую ж самую ступеньку у гульнявым сусвеце, як і Xbox, напрыклад. То бок, вядома, што Nintendo і Sony зараз займае галоўную частку ўсяго гульнявага рынку.
Ну вось ніяк ты не аспрэчыш. Ну бля, выйшаў Марыо, выйшаў Марыо Вандер, і ён займае першы радок у брытанскім чарце, галоўным чарце па продажам, як лічыцца. Вось, і у гэты же момант выходзіць Spider-Man 2, і ён на другім месцы. Ну вось, тыпу, вам зразумела, хто ўвогуле гэта ўсё зараз кантралюе. Таму мне здаецца, што Steam Deck гэта будзе такая прыблуда для аматараў, таму што Steam Deck же гэта же ўвогуле такая тэма вось для людзей, якім падабаецца пердолінг. Вось насамрэч. Вось тебе падабаецца капацца з лінуксамі, табе падабаецца капацца з наладамі, табе падабаецца там налажваць і там неяк рабіць біўсы для эмулятараў і так далее і так далее. Я ў гэта крыху капнуў і такі бляха-муха, ну то насамрэч цікава, але мне здаецца, што вось калі я набуду сабе Steam Deck, мне здаецца, што я буду больш гуляць у сам Steam Deck. Нібыта чым у гульні. Так. Таму у цэлым па тым аглядам, якія зараз з'явіліся яны 2 дні як, ну усе кажуць, што абнаўленне раз'ёбнае. Ну то бок ён насамрэч моцна стаў лепей. Гэта не як са Switch OLED, дзе яны памянялі толькі экраны, больш нічога. А падстаўка? Ты шо? Ну так. Гэта рэвалюцыя. Ну, бо мне было незручна. Я ніколі ў жыцці не карыстаўся гэтай падстаўкай на... Сур'ёзна? А я просто ўвесь час клаў падушку пад галаву, ставлю Steam Deck, Nintendo Switch перед сабой і просто джойконы здымаў і ляжаў як тюлень гуляў. Але ён увесь час падаў, я такі... Не, ну слухай, не, я так ніколі не гуляў, і я магу болей сказаць, што я амаль ніколі не гуляў не ў партатыве. Я фінальную частку Breath of the Wild праходзіў на тэлевізары, таму што ў мяне на той момант з'явіўся тэлевізор мега круты, і мне хацелася проста. Вось, але мне здаецца 90% часу, які я бавіў за свічом, я бавіў толькі ў партатыве, нават калі знаходзіўся дома. Ну ведаеш што, ну гэта такі геймінг у ложаку ці на канапе, калі ты сидзіш. Ну то бок табе просто зручна. Вось, і я там заўсёды гуляў у навушніках. Мне там кажуць, што у Steam Deck ці у Nintendo Switch вельмі маленькія дынамікі, каб нешта там нармальнае чуць і так далее, і так далее. Нормально. Ну, я просто ніколі не гуляў не ў навушніках. Ну што, давай, Netflix паказаў тизер другога сезона Arcane па матывах League of Legends. Па матывах Лола. Працяг выйдзе ў лістападзе 24-го. То бок праз год. Чакайце, блядь. Выйдзе. Гэта трэба было ў нарыкаў закінуць. Ну так. Так мы крыху абмеркавалі. Ты глядзеў Arcane? Так, конечно. І як? Мне вельмі спадабаўся. Ты будзеш глядзець другі сезон? Так. На якой мове? А мне здаецца, Arcane же есть на беларускай мове. Ну яго пераклалі, так. Ну вось. Ну вось я яго глядзеў толькі на смешнай мове. Вось, а на беларускай мове я яго такі не паглядзеў. Ну я такі, ну гэта ён вельмі цудоўна выглядае, там цікавы сюжэт, ну не то бо каб 10 з 10, але ну тыпікал. Вось, і я такі так. Гэта цікава. Гэта можна паглядзець. Ну і все, на гэта мы скончым з Arcane. Прайшоў Golden Joystick 2023 і гэта такі гульнявы Оскар на мінімалках, таму што такіх прэмій шмат просто насамрэч. Ну але мне падаецца, што на Game Awards сітуацыя мала зменіцца. Прыблізна тое ж самае будзе. Мабыць, ці што гульня года гэта Baldur's Gate 3, но лепшая гульня на PC Baldur's Gate 3, лепшая гульня на Nintendo Switch нечакана гэта Tears of the Kingdom, лепшая гульня на PlayStation вось вельмі нечакана, чым Resident Evil 4. Мне цалкам не зразумела. Xbox Starfield, ну гэта да, на Xbox чамусьці Starfield таксама цікава. Hi-Fi Rush. Вось насамрэч лепей бы яно было. Лепшы дадатак гэта Phantom Liberty. Ну тут вядома. Хто б спрачаўся з гэтым. І выбар крытыкаў гэта Alan Wake 2. Вось, ну і далей. Ну Baldur's Gate вельмі шмат забраў. Лепшы сюжэт, лепшы гук там, візуал, лепшая студыя гэта Larian. Вось, прарыў года Какун. Што такое? Гэта інді-гульня. Вось, якая вельмі стрэльнула. Але я да яе яшчэ не дабраўся, але яна ёсць у геймпасе.
Вось. Sea of Stars гэта таксама інды-гульня цікавенькая, наколькі мне вядома. І мне цікава, што лепшы мультиплеерная гульня гэта Mortal Kombat 1. То з маім языком. Блык заплетаецца. Слухай, как он выглядае вельмі добра, і мне ён чамусьці нагадывае окей. Ад гейм-дызайнера Limbo і Inside. Окей. Все зразумела. Гульня з лепшай падтрымкай No Man's Sky. Дасіх. Ну слухай, дасіх. Трэба ім сказаць, што мабыць, хопіць ужо. Колькі, можна. Гэта гульня неаб'ятная просто. Я спрабаваў не так даўно, колькі год таму, 1,5 гады таму я набыў сабе Xbox, і я першае ва што спрабаваў гуляць, я ўбачыў No Man's Sky у геймпасе і пачаў гуляць у геймпас. Я на яго нагуляў гадзін 70, і мне здаецца, што я толькі пачаў гуляць у No Man's Sky праз 70 гадзін. Я ўжо, стаміўся. Мне падабаецца тое, што выбар стрымераў гэта Valorant. Слухай, вось, дарэчы, Valorant увогуле неяк мяне абайшоў ронкай. Як і ўсе сесіённыя шутары? Не ўсе, я даволі шмат гуляў у Halo Infinite. А во што яшчэ? Толькі ў Halo. Apex Legends? Не, увогуле, ніколі не спрабаваў. Дарэчы, ніколі і не запускаў. Таму што для мяне ўсё, што звязана з каралеўскімі бітвамі, яны, для мяне... гэта так, гэта не сесіёнка. Просто я спрабаваў калісьці паспрабаваць пачаць гуляць у Epic Games, як ён клічыцца, Fortnite. Вось, і я спрабаваў гуляць у Fortnite, і гэта для мяне нічым. Мне просто не цікава, мне вось сам сайт, не сам сайт, сама механіка яна мяне не захапляе. Мне просто сумна сядзець у гэтай гуляць. Я згадаў, што я табе не распавёў у адным з падкастаў. Ты ведаў, што Blizzard запусцілі хардкор сервакі Warcraftу? Не. Ты ўвогуле хоць крыху уяўляеш сабе, што такое хардкор сервак Warcraftу? Я не ведаю, но просто ведаеш, хто гуляе ў асноўным Warcraft, там болей твою мамку трахаюць, ці што? Не. Хардкор Warcraft гэта Warcraft, дзе ты калі адзін раз паміраеш... Warcraft ці World of Warcraft? World of Warcraft. Дзе ты калі адзін раз паміраеш, твайго персонажа няма. Окей. Вось. Уяві сабе. Зумеры зрабілі і в онлайн. Вось, і Sirius таксама, калі я не памыляюсь, запусціў хардкор-сервер. Ёсць платны афіцыйны ад Blizzard, а ёсць бясплатны. Мышыны пераклад запусціў зараз тэлеграм-канал па Warcraftу на беларускай мове. Курва, матка боская, я табе гэта ніколі не прабачу. Вось, і было б дзіўна зарабіць, ведаеш, беларускамоўны сервак Warcraftу. На ім будзе гуляць 60 чалавек, але, мне здаецца, лампава будзе. Таму, калі нехта ведае, як запускаць сервакі, давайце мы гэта Patreon стварым на яго падтрымку, і чаму бы не? Так. Ёсць сярод нашых слухачоў хто-небудзь. Хоць хто-небудзь. Я хочу просто вельмі Warcraft пагуляць. У той 3.3.5, ось, каб не гэты стары Burning Crusade. 1.12. Пайшоў ты ў сраку. Ведаю. 3.3.5 гэта для мяне самы ламповы Crusade. Самы максимум, як я максимум могу забірати. Я спрабаваў. Я адгуляў палову Лішкінга. Ось ты адгуляў, і табе пачало ўсё не падабацца на тым моманце, калі яны дадалі рандомныя падборы. Вось, можна ж не дадаваць. Ты пагуляць на патчы раней, чым яны дадалі? Так. Халера ведае. Можам... Ці вогуле, так як гэта кастомны сервер, просто не дадаваць гэтую магчымасць. Так можна просто выключыць. Слухай, там же яшчэ не столькі людзей будзе гуляць, каб мы... Куды стол? Ты чую просто мікрофон. Там же не столькі ці што будзе людзей гуляць, каб рабіць вось гэту рандомную групу, каб далучыцца да падзямель. Там ўсё роўна свае будуць заўсёды. Але слухай, працаваць над перакладамі World of Warcraft гэта вельмі шмат працы. Так навошта, няхай будзе на ангельскай мове. Няхай просто народ карыстаецца беларускай. Ты такім сэнсе? У чаціку піша на беларускай. Зробім Discord-сервер, чаму не? Гэта тоже таксама не вельмі. Я б хацеў бы, вось, як машыны пераклад зараз перакладаю увесь азерот. Вось, я б такі... Гэта было б цудоўна пагуляць.
вогненный шар ад мага табе ў хлебала ляціць і ты такі на роднай мове. Цудоўна. Чаму бы і не. Выйшла PSP. Калі вы падумалі пра тую самую PSP, не, гэта PS Portal. Гэта вось памятаеце тая самая хуйня, у якую вось у вас есть DualSense, яго распілілі на 2 і паміж гэтым ставілі экран. Вось. iPhone з кантролерамі лепей глядзіцца. Ну вось, каштуе гэтая херня 300. Разумелі, у каго трэба адсмактаць? Бацькоў. Зараз даволі шмат аглядаў у тыктоке я бачу просто ад людзей, якія ведаеш распаковваюць тэхніку і так далей, да некаторых стрымераў, ці што заўтра афіцыйны пачатак продажу адбудзецца 12. Да. Але сёння ўжо шмат каму з аглядальнікаў прыйшло, вельмі шмат анпакінгаў і так далей. Ну тыпу яно выконвае сваю функцыю. Яно стрыміць з PS5. Яно насамрэч стрыміць з PS5, так же сама як стрыміць iPhone, так же сама як стрыміць Android і так далей і так далей. Вось. Навошта яно? Мне не зусім зразумела. Ну тыпу па памерах сваіх яна, ну тыпу яна як Steam Deck. Ну тыпу яна незручная. Сур'ёзная на Steam Deck? Ну яна недзе пасередзіне знаходзіцца паміж Steam Deck'ам і Nintendo Switch. То бок гэта не маленькая. Слухай, ну вось ты як абладальнік Nintendo Switch, ты са мной згадзішся, што насамрэч і Nintendo Switch часам з сабой, ну тыпу даволі праблематычна таскаць, таму што яе трэба закідваць у заплечнік. Не згодзіна. У мяне ж, ты бачу, у мяне ёсць чэхол для яго. І, напрыклад, у маю зімовую куртку ён улазіць спакойна, просто як улетай. Добра, як часта ты гэтым карыстаўся? Раз, калі ездзіў у Беларусь. 2 разы. Окей. Не, ну, тыпу, один раз до Менску, потым з Менску до Гомелю, а потом з Гомелю до майго гораду, а потом з майго гораду до Гомелю, а потом з Гомелю до Менску, а потом з Менску до... Ну, будем лічыць 2 разы из Вільню ў Беларусі, з Беларусі до Вільні. Ну так. Окей. Ну, тыпу, глядзі, ну, PS Portal, то ты ж так же сама з сабой няма сэнсу таскаць, бо ён прывязаны да інтэрнэту, сім-карты ў ім няма. Ну, вось гэта так. Ты раздаеш інтэрнэт з тэлефону. Тебе садится и телефон, и PS Portal адначасова. Так, вось. І, ну, калі так, то можна просто докупіць контроллер для iPhone за $30 і гуляць. І гуляць так же сама. Так. І нічога не зменіцца. Вось. Таму я не ведаю. Слухай, плюс гэта не... Глядзі, тут такая тэма. Ён працуе на нейкім кастомным андроіде. То бок хутчэй за ўсё пройдзе 2 дні і яе взламаюць і прашьюць. Вось. Цікава, што з гэтым можна будзе зрабіць далей. Нічога. Яе няма неверагоднага працэсару, няма неверагоднай аператыўкі, няма нічога неверагоднага ў плане жалеза, таму неяк незразумела. Ну, мабыць, на ім можна будзе глядзець фільмы з інтэрнэту. Раздаеш... Ну, гэта... Я ўжо казаў, PS Portal — гэта прылада для таго, каб паказаць свайму кіраўніцтву, што вы нешта робіце. І ўсё. Даецца, што далі за гэтым, мабыць, у іх засталося некалькі там десяткаў тысячаў кампанентаў ад DualSense, і яны набылі просто танныя экраны у гэтым IPS-на просто, таму што там не OLED, там просто звычайны IPS экран. Это ввогуле ўсё на Arduino працуе, да і ўсё у іх там. Ну, вось мы з табой учора сядзелі, глядзелі. Чувак на Arduino даволі спакойна запускаў стрымінг з плойкі і гуляў у Спайдермена, гуляў у Кіберпанк і гуляў у Ведзьмара. І нічога. Прычым рабіў гэта як і на маленькіх экранах, так і на буйных. Таму, ну, неяк не зразумела. Я не ведаю, навошта мне гэта, і баць такое таксама сэнсу не бачу. Ну, слухай, тут же пытанне ў тым, што ну вось гэта ж так зручна. Ну, па-першае, каб табе гэтым карыстацца, табе трэба PS5 або гульні на PS5. Я разумею, што вы кажуць, што вось Nintendo гэта так незручна. Ну, прабачце, ты набыў Nintendo, ўсё, у цябе жалеза ўсё ёсць. Табе не трэба ніякага падключэння да інтэрнэту, ну, каб гульні спампаваць. І то картриджы ёсць. Так. І то ёсць картриджы, і ўсё. Ідзеш мімо топа-цэнтра, набываеш сабе Life is Strange Before the Storm за 20 евро і гуляеш неверагодна. Дарэчы, надо заехаць набыць яе, ўсё ж такі няхай стаіць. Просто няхай стаіць.
Ці што у топа-цэнтрах, калі вы зараз знаходзіся ў Літве, ва ўсіх топа-цэнтрах зараз ідзе распродаж старых гульні, там не толькі на Nintendo Switch ёсць, а можна за 17 евро можна, я памятаю, урваць Майнкрафт. За Майнкрафт 17 і вельмі шмат рынгфітаў. Вельмі шмат. Дарэчы, так. Каб вы бачылі, просто там вось полка гэтая з гульнямі на Nintendo Switch, ну там такі стеллаж, які круціцца вакол сябе. Вось, і там... Не, гэта быў не рынгфіт, гэта быў Switch Fitness. Я памятаю, што там... Рынг-фіт там стаіць асобна 2 ці 3 коробкі, а там гэта выключна рынг-фітнес, якім ты займаешься з джойконамі. Окей. Вось. Да, і там тэніс. 95% вось гэтых прастор для гулень, якія стаяць у гэтым стэндзе, яны забіты толькі адным картрыджам. І там пару Life is Strange, пару Майнкрафту, а далі ўсё толькі гэты фітнес, і больш нічога. Яшчэ было. Зельда была. Зельда была? Так, Зельда. Там не Зельда была, там быў гэты Hyrule Warriors. Ну так. Так гэта што, не Зельда? Не, гэта не Зельда. Гэта Мусоў па Зельде. Ну гэта ж Зельда. Ну, Зельда двухкроп'е. Тут не толькі паказалі новы Steam Deck ад Valve, тут яшчэ і заверши атрымалі слімку PS5 і параўналі яе з арыгінальнай рэвізіяй. Калі казаць сцісла, то нічога амаль не змянілася. Яна адсотак на 10 меней, яна ўсё ж такая ж монструозна вялікая. Вось. І параўноўваць яе там, напрыклад, з Xbox Series S, то яна яго больше адсотак на 40-50, мне здаецца. Ну, тыпу, адзінае, што дабавілі у яе зараз можна паставіць вертыкальна без падстаўкі, але мне вельмі падабаецца, калі чытаць вось гэты артыкул завершаны, пішуць, што лепей усё ж такі падстаўку данабыць, таму што яна стаіць не вельмі грунтоўна. Ты ж памятаеш гэтую тэму з тым, што PS5 ввогуле не трэба ставіць вертыкальна? Бо у іх там нейкія праблемы былі ці з ахлаждзеннем. Да, нешта такое У было. іх там просто платы адвальвались, калі яны стаялі вертыкальна. Ой, у іх жа яшчэ таксама тэма была, што праз перагрэў у іх пачынаў цеч вадкі метал, калі памятаеш. Ён просто выцякаў з-пад працэсара, капаў на мацерынку і ўсё. Плойка памірала ад гэтага адразу. Ну, паўстанне машын. Ну да. Памятаеце, што плойка калісьці выпускала яшчэ версію PS5 без дыскавода? Яе хтосьці набыў? PS5 без дыскавода? Мне падаецца, усе яе набылі, не? Нет, усе набылі з дыскаводам. Сур'ёзна? Ну, па-першае, у іх было адрозніванне не такое вялікае, а па-другое, тыпу, ты же можаш запускаць гульні з PS4 на плойке 5, а шмат у каго засталіся гульні ад PS4, і ты просто усталёўваеш яе, яны па зваротнай сумяшчальнасці, яны запускаюцца. Вось. Ты бачыў, што яшчэ такі оф-топ пра паўстанне машын? У Кітаі робот забіў чалавека, пераблытаўшы яго з мяшком з агародніны. Да. І такі мы ўсе проста мяшкі з агародніны. Калі нават побольш з намі роботаў няма. Мы ўсе мяшкі з агародніны. Асабіста мы з табой на выходных. Да. Я учора весь дзень пролежаў просто ў ложыкі. Я таксама. Я сёння прачнуўся ў 8, такі, за працу яшчэ палежу, прачнуўся ў 4. Ну, я прачнуўся так недзе ад 2 гадзіны, і я встаў такі, боже, нічога не хочацца рабіць. Вельмі цяжка на выходных. Але пры гэтым я з'ездзіў, набыў корму для жывёл, прыбраўся дома, і мы ў выніку сялі ўсё ж такі пісаць падкаст у 7 вечара. Насамрэч мы ўчора хацелі яго запісаць. Да, але не всталі з ложаку. Так, прабачце. Таму вось так. У 7, яшчэ такі 6. Ну, 6:22. І мы ўжо сканчаем амаль. Так у нас яшчэ наступны далей. У нас яшчэ наступны падкаст, які вы нават не слухаеце. Дзякуй вялікі. Вось, давай апошняя навіна. Тут памятаеш, была скарачэнне ў Unity. Да, была такая вельмі неверагодная кампанія Unity, якая вельмі добра хацела перарабіць сістэму манетызацыі свайго гульнявага рухавіка. Ну што, з'елі гаўна? Памятаем, як гэта ўвогуле не выклікала ніякіх спрэчак, усё адбылося добра, ім нічога не прыйшлося адкатваць назад і так далее. Дык вось, Unity паведаміла аб скарачэннях, нават зараз невядома, колькі дакладна будзе скарочана, але кажа, што гэта ад 10 до 25% усіх супрацоўнікаў Unity, у тым ліку і фрылансераў, якія на іх працуюць. Але я вось не ведаю, там для гульнявай кампаніі, якая займаецца распрацоўкай гулень,
напрыклад на Unity, для іх нармальна мець вельмі шмат фрылансераў, якія робяць мадэлі, якія робяць анімацыі і так далее, іх не трэба браць у штат. Колькі фрылансераў сядзіць у Unity невядома, бо не зусім вядома і не зусім зразумела, чым увогуле займаюцца Unity, таму што, апошнія паўгады яны проста ўсё, чым займаюцца Unity, гэта робяць крынж. Таму вось неяк так. Што можна параіць людзям, якія распрацоўваюць на Unity? Пераходзьце на Unreal Engine. Вот і ўсё. Слухай, тут яшчэ адна такая навіна нечакана. Snoop Dogg адкрые сваю студыю па распрацоўкі гульні. Fortnite. А ў Fortnite? Так. Гульні будуць стварацца на Unreal Engine, а першую з іх пакажуць ужо хутка. Хутка невядома. Ну, калі яго гэта бесконцы Join скончыцца, тады і пакажуць. Пры гэтым весці справы ён будзе са сваім сынам. Окей. Студыя будзе зроблена для пачынаючых распрацоўнікаў. Гучыць як лайна насамрэч. Ну так. Ведаю, што Snoop Dogg вялікі фанат Xbox-а. Там быў цікава, але на фоткі ён з кантролерам ад PS5. То проста ад плойкі. А чаму? Ён сабе набыў Xbox зараз Series X, а раней было... У Skyrim сёння дзень народзінаў. Точняк, 11.11. У Skyrim сёння дзень народзінаў. 11.11 выйшаў Skyrim. Так, 12 год таму. Бляха, 12 год таму, пиздец. Дык вось, ён раней заўсёды гуляў на Xboxе, і яны ў чарговы раз перарабілі там інтэрфейс. Вось, калі яны яшчэ не маглі асэнсаваць, куды яны больш хочуць, у геймінг ці ў TV, калі ты памятаеш гэты момант. Вось. І ён сказаў, што яго затрахала тое, што адваліваюцца ўсе сервісы, што нестабільнае падлучэнне да інтэрнэту і так далее. Ён дэманстратыўна набыў сабе плойку і з тых пор сядзіць на плойке. Хаця раней ён заўсёды быў амбасадорам Xboxa. І, дарэчы, некалькі разоў рэкламаваў Xbox. Ну да. Так, ну што, мы скончылі, таму усім дзякуй, хто даслухаў. Давайте, трымайцеся. 300 падабаек на YouTube, і мы ладзім стрым па клону. Да. Я не ведаю як, але мы... Трымайце супраць асенняй хандры, ведаю, што зараз усім кепска, не толькі нам, таму слухайце першы гікаўскі. Вось, пейце безалкагольнае піва і будьце здаровы. І вадзічскі.